Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі». Мяне звуць Маша Калеснікава. І сёння моя госця гэта скрыпачка і маладая спявачка Паліна Сацевіч. Прывітанне, Паліна. Паліна сёння для нас падрыхтавала дзве новых песні, і першую, магчыма, вы яе ўжо чулі, гэта «Сінія вочы ДД». Так, менавіта так. Мы з яе і пачнем, з музыкі. Я бачу бляск у ваших синіх очах. Я чую, як б'ється у серці моїм страх. Я не чекаю больш, я просто слухаю, як у серці б'ється дощ, а ти стоїш і мовчиш. Кожний раз я чекаю вас у снах, а чую вусни на вуснах, але прочинаюся сльозами на щеках. Кожний раз я чекаю вас у снах, а чую вусни на вуснах, прочинаюся сльозами на щеках. Тисну долонями скроні, дні летять у темным бездонье, тебе мне не стремать, а я не чекаю больше, я просто слухаю, як у серці б'ється дощ, а ти стоїш і мовчиш. Кожний раз я чекаю вас у снах, а чую вусни на вуснах, прочинаюся сльозами на щеках. А кожний раз я чекаю вас у снах, а чую вусни на вуснах, прочинаюся сльозами на щеках. Але прочинаюся сльозами на щеках, прочинаюся. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Паліна Сацевіч, сёння наша госця. Мы паслухалі зараз песню «Сінія вочы ДД». Паліна, я так разумею, што у вас шмат ужо песень, я там пачытала ў чаціку. Так, шмат. Так, але вы толькі цяпер пачынаеце іх так на публіку выносіць. У свет пускаю паціху. Вось тое, што вы прафесійная скрыпачка, але ўсё ж вольны час цягне вас да сачынення, так? Так, цягне. Яно неяк усё жыццё было ў мяне ўнутры. Я ведаю, што гэта тое сапраўднае, гэта я. І гэта тое, што будзе са мной усё жыццё. Слухайце, яшчэ і гены, відаць, таксама граюць. Гены, так. Гэта такі сінтэз, таму што мой тата, ён кампазітар, а мая маці, яна была спявачкай. Але, на жаль, не склалася жыццё. У сэнсе кар'ера, так? Так. Ну, але затое цяпер вы можете так, ўсё рэалізоўваць. Спадзяюся. Так. Мне гэта вельмі падабаецца, я вельмі люблю спяваць.
таксама з дзяцінства я адчувала, што спявае нешта ў мяне ўнутры і просіцца ў свет. Ну вось я так разумею, што гэту аранжыроўку вам зрабіў бацька дапамогі Так, бацька. Мы з ім абодва творчыя і вось ствараем нешта новае. Як ён ставіцца да таго, што вось вы заняліся кампазіцыяй песень? Я памятаю гэты момант, калі я яму прызналася, гэта быў такі хвалюючы момант. Мы былі ў кавярні «Салодкі фальварак» на плошчы Перамогі. Так, сядзелі і ўзялі сырамак з нейкай гарбаты. Так, і я прынесла такі чароўны нататнік, у мяне ёсць чароўны нататнік, сказала: «Тата, ведаеш, а я вось песні пішу». Гэта быў першы год, калі я зразумела, што гэта маё, што гэта тое, чым я буду займацца. Я вельмі хвалявалася, але ён узрадаваўся і сказаў: «Дык давай, пайшлі пісаць». Добра, там пачаў пытацца: «А якія? А ці ёсць там у цябе вось гэта?» Я кажу: «Так, ёсць». Ну, пайшлі. І цяпер мы заўсёды, калі сустракаемся, мы ідзем у студыю да яго, дадому і пішам, так. Это вельмі цікавы працэс. Класна, ну мне падаецца, сапраўды гэта такі не кожны можа пахваліцца тым, што вось я сачыняю музыку разам са сваім бацькам. Так. Ну, там як гэта ствараецца? Музыку пішу я, ну, менавіта там словы, гармонію, а потым з татам мы ўжо размалёўваем гэта, што-небудзь, прыходзяць нейкія ідэі, якія інструменты ў нас будуць, што яны будуць рабіць, нейкія гісторыі, гэта заўсёды вельмі цікава і нават і смешна атрымліваецца, што-небудзь прыдумваем. Ну, шмат ужо песень, ужо збіраецца на нейкі рэлізік. Больш за 30. Ого, боже, Паліна. Так, больш за 30, але ўжо прагледжваецца нейкі такі шлях. Першыя яны такія нейкія нетрывалыя, можа, трошкі дзіцячыя, але штосьці ёсць такое сапраўднае, глыбокае ў іх. Я іх таксама вельмі люблю, але выпускаць, напэўна, ўжо не буду, таму што я зараз у нейкім іншым стылі, і я адчуваю яго лепей. Пагэтаму буду выпускаць ужо у свет апошнія свае працы. Хаця хто ведае, можа, неяк яны трансфармуюцца, вось гэтыя раннія, што-небудзь цікавае, што я выпушчу таксама. Вось як вы адчуваеце, пра што ваша музыка, так? Пра што вашыя песні? Вось мне, напрыклад, падаецца, што гэта такая музыка душы, беларускамоўная музыка, яе вельмі не хапае вось у сучаснай такой музычнай беларускай прасторы. Яна вельмі да месца. Так, ведаеце, мая музыка, яна пра мяне. Гэта я. Ведаеце, я хадзіла на такія курсы акторскія, ну, не зусім акторскія, такі незвычайныя, да Андрэя Саўчынкі. Вітаю, Андрусь. І там у нас было такое заданне. Эцюд на тэму «Я». Там, можа, павінна быць што заўгодна, што хочаш, што і рабі. Я спачатку так села дома, думаю, ну што гэта такое? Як гэта? Гэта было вельмі даўно, і я такая была яшчэ маладая. І я зразумела, што я гэта музыка, гэта Беларусь, і гэта мае песні. Пагэтаму я тады прыйшла і выканала песню пра Беларусь. І гэта быў мой твар, гэта я. А так, песні, ну, заўсёды, ну, часцей за ўсё, гэта мае пачуцці. Гэта тое, што глыбока-глыбока унутры мяне, што проста так нікому не скажаш. Менавіта таму я іх і не выпускала так доўга, таму што мне было вельмі страшна. І, ну як, гэта мой дзённік, дзённік майго сэрца, маёй душы, як я магу вось так вось выпусціць, а што з ім будзе? Але штосьці мне, аднак, падштурхоўвала заўсёды. І так вось, ну гэта пра каханне, пра тое, што я люблю, што для мяне важліва, пра радзіму таксама ёсць.
Слухайце, давайте мы паслухаем яшчэ адзін твор. Гэта я ведаю такі сюрпрыз, праўда? Так, гэта сюрпрыз, гэта прэм'ера. Яе яшчэ чулі вельмі няшмат людзей. Таксама новая, яе напісала у лістападзе мінулага году. Так, песня называецца «Песня зямнога анёла». Менавіта так. Прыгожая назва вельмі. Ой, яна прыйшла так незвычайна. Я села за фартэпіяна. Я заўсёды ў мяне прыходзіць і музыка, і словы. Аднак у сініх вачах ДД было інакш. Таксама вельмі цікавая гісторыя. Я села, і яна прыйшла. Я яшчэ не ведала, пра што яна будзе. Я ведала, што гэта тое, што я зараз адчуваю. Такая была туга, адбылося, то есть не вельмі добрае. А потым да мяне прыйшла назва, і я зразумела, што гэта самае галоўнае, што сэнс адкрываецца зусім інакш. І што мне ў гэтай песні падабаецца, гэта тое, што яна такая быццам бы за нейкай фіранкай, яна не адкрытая. І слухачы таксама з табой штосьці шукаюць і знаходзяцца ў такім творчым працэсе і стараюць сваю гісторыю. Яе можна зрабіць па-рознаму. Так, гэта песня зямнога анёла, анёл, які чамусьці жыве на зямлі, хоча вярнуцца дадому, да нябёсаў. Яму вельмі балюча, але мы не ведаем, прамым тэкстам не кажуць, чаму. Вось мая гісторыя, як я слухаю яе, што я заўважаю, што я сабе прадстаўляю. Мне здаецца, што мой анёл, ён закахаўся у простага чалавека зямнога, і той зрабіў яму балюча, і па гэтаму ён хоча вярнуцца, каб лётаць далей, сидзець на аблачыне і губляць слёзы, глядзець на начны горад. Так. Ну, давайте паслухаем. Ужо заінтрыгавалі ўсіх. Паліна Сацевіч сёння наша госця. Гэта музычная рубрыка, такога вы не чулі. Слухаем. Солнце у моим в окне променями играет для меня. Аллея, не могу на земле, мои крылы сумуют по вышине, и я полечу туды, где не знайдут меня на облачине. Буду сидеть, глядеть вниз и гублять слезы, глядеть вниз и гублять слезы. Замерзнет слезинка, упаде снежинкой, быццам тая сребраная зорка. Може, знойдеш яе, може, успомніш пра мяне, може, знойдеш, але позна ўжо будзе. Я полечу туды, дзе не знайдуць мяне на аблачыне. Буду
что мне крылы коли на земле не расправишь их, не расправишь их, глядеть вниз и гублять слезы, глядеть вниз и гублять слезы. Я полечу туды, где ночью города миргают, ночные города. Такого вы не чулі. Песня зямнога анёла Паліна Сацевіч, сёння наша гостя. Правда, така атмасфера адразу ў песні. Так. Вельмі прыгожа. Мне яна вельмі падабаецца, адна з моих самых улюбёных песняў. І гісторыя яе таксама падабаецца, гэта важліва. Ну, мяне ўсе песні яны з гісторыямі. Слухайце, у нас просто не вельмі шмат часу. Так. І, на жаль, мы зараз не можам гісторыю паслухаць все. Вы жывеце ў Маскве. Так. Вы сумуеце па радзіме? Вельмі, вельмі. Я адчуваю такую тугу. Я ўжо там жыву 7 гадоў, але ўсё адно моя любоў да радзімы, яна вельмі моцная. Я яе адчуваю кожны дзень. З'ехаць было вельмі, вельмі цяжка. Першы год гэта было нешта неймавернае. І хваробы, і слёзы, і я хацела вярнуцца. Ось што хочаце рабіць, але я паеду дадому. І зараз я таксама гэта адчуваю. Я вельмі хачу вярнуцца. Дзякуй вялікі, Паліна, што вы да нас завіталі. Я нагадаю, што гэта музычная рубрика «Такого вы не чулі». Сёння наша гостя Паліна Сацевіч, скрипачка і спявачка, і аўтарка такіх цудоўных песень, якіх, мне падаецца, вельмі не хапае нашай музычнай сцэне. Цяпер яны ў нас ёсць, так што ура! Вось, дзякуй вялікі, што вы да нас завіталі. Дзякуй за запрашэнне, вельмі прыемна. Прыходзьце яшчэ. Шчасліва.